Працяг пратэстаў і чарговае затрыманне. Белсат не перастае сачыць перадусім за развіццём падзеяў у Беларусі, ды за мяжою. Усё самае галоўнае за сёння падсумуем у аб'ектыве. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добрый вечар. Хапун на жаночым маршы. І адказ на сарваную рэпетыцыю народнай інаўгурацыі. Я супраць того гвалту, який творится ОМОН. В нашем государстве потерян закон, и мы хотим его вернуть. Нема чаго цярпець, мы не рабы. Врэшце-рэшт, мы адукаваныя, нармальныя людзі. Моцнае, разумнае, прыгожае. Жаночае аблічча беларускіх пратэстаў. Мужчин посадили, остались женщины. Вот они и стали выходить, чтобы защитить своих мужчин. Мы зажжем такую свечу, которую я верю, и мне погасить никогда! Мастацтва супраць цэнзуры. Тэатр прыпыніў спектаклі з палітычных прычынаў, акторы выступілі на вуліцы. Чувство гордости, радости за свою страну и за своих людей, оно превышает любое чувство страха. Раніца суботы ў Менскім парку дружбы народаў распачалася з забегу свабодных. Гэта дабрачынная акцыя з удзелам спартоўцаў і аматараў лёгкай атлетыкі, сабраныя сродкі з якой меліся пайсці на дапамогу пацярпелым падчас мірных пратэстаў. Між тым, завершыць другое кола бегунам перашкодзілі сілавікі. Вядома, прынамсі двух затрыманых. Людзі ў балаклавах, ды так званыя касманаўты спрабавалі разгнаць і традыцыйны суботні марш жанчын у сталіцы. І зноў не абышлося без затрыманняў. Падрабязнасці Діяна Радкевіч. Ужо традыцыйна на вуліцах Менску адбываецца суботні жаночы марш пратэсту. Разгоны за разгонамі, затрыманні за затрыманнямі, але жанчыны працягваюць свой шлях. Давайте выпустим все-таки политических признаков и проведем нормальные, честные выборы. Сейчас нам надо одержать тоже победу над фашистами, к сожалению, своими. Нельзя воровать людей, нельзя этого делать, вы понимаете? Ужо 3 затрыманні адбыліся падчас маршу. Першы каля Камароўкі, другі каля рэстарацыі Лідо на плошчы Куба Коласа. Трэцяе адбываецца проста зараз на праспекце Незалежнасці. Я на самом деле не боюсь, мне кажется, уже нечего бояться. Если люди хотят перемен, то надо выходить и отстаивать свою позицию. Я их не боюсь. Увидите, я сегодня 5 девчат отбила вот там, вот, каля Института культуры. Я вот так вот руки расставляла, ОМОНовцы ведут 2 девчат. Я руки расставила, говорю, это мои ученицы. Только что до вас подошли силовики. Чему не побоялись, чему притягивать сидеть? Мы пьем кофе. Я в своем городе. Почему я не могу здесь сидеть? Что мне угрожает здесь? Ничего, кроме их, мне ничего здесь не угрожает. А просто зараз, спадарства, вы назираете гульню хованки між силовиками и народом. Что скажете про девчат, которые сегодня собрались? Молодцы, они храбрые, не боятся. Раньше их хотя бы не задерживали, сейчас видно, что ОМОНовцы уже начинают их жестко задерживать. Это их инициатива, молодцы, что можно сказать, классные девчонки. На момент падрыхтоўкі матэрыялу вядома пра амаль 80 затрыманняў. З іх 6 журналістаў. 4 журналістак выпусцілі. Діяна Радкевіч, Белсат. Сярод затрыманых у тым ліку і журналісты, што супрацоўнічаюць з Белсатам. Ланцугі марша салідарнасці, які ўжо больш за месяц у нашай краіне ладзяць жанчыны, унікальная з'ява і для Беларусі, і для свету. Моцных духам маці і дачок, жонак і сясцёр улады спрабуюць зламіць затрыманнямі, штрафамі, арыштамі ды запужваннямі пазбавіць бацькоўскіх правоў. Пра жаночае аблічча беларускага пратэсту і супрацьстаянне яму Галіна Бакунчык. «Я гуляю» – новый слоган, народжаны ў дні пратэстаў, а ягоная аўтарка Ніна Багінская. Жанчына-легенда з бел-чырвона-белым сцягам. Яна сталася увасабленнем ланцугоў салідарнасці і жаночых маршаў пратэсту. З бел-чырвона-белым сцягам спадарыня Ніна гадамі выходзіла на вуліцы Менску, незважаючы на затрыманні і шматтысячныя штрафы. Пачалі стріляць, і ёсць ахвяры.
Я просто узрушена, як і в Чорнобильській аварії. Бо пішли ахвяри, і там і нема чого терпіти, ми не раби. Врешті-решт, ми адуковані, нормальні люди. Психіка у нас нормально працює. Як можна спокійно сидіти, відчувати, що у тебе за спиною забивають людей. За нястомнае змаганне актывісткі жаночага руху прапаноўваюць вылучыць Ніну Багінскую на Нобелеўскую прэмію міра. Затрыманні, суды, штрафы і зняволенні толькі частка пераследу актывістак жаночых пратэстаў. Улады ціснуць на ўдзельніц рознымі шляхамі. Десяткі бацькоў былі пакараныя штрафамі за тое, што выйшлі на вулічныя маршы разам з непаўнагадовымі дзецьмі. У актывісткі Алены Лазарчык адабралі 6гадовага сына і вярнулі толькі пад ціскам грамадскасці. Яшчэ не завершыўся суд над Еўгеніяй Цёмкінаю, маці дваіх непаўнагадовых дзяцей, але на сям'ю ўжо распачаўся ціск. Пришла проверка к нам домой, посмотреть, как живут мои дети, там, запросы в поликлинику и, в общем, вся необходимая процедура о том, чтобы оценить, находятся ли мои дети в социально опасном положении. То есть я, женщина, которая стоит на улице с цветком, более опасна, чем человек, который сидит в балаклаве и врет суду. Кто из нас преступник? Жаночыя пратэсты распачаліся 12 жніўня ў час жорсткага збіцця і катаванняў удзельнікаў мірных акцыяў. Спачатку жанчыны ладзілі ланцугі, а затым і маршы салідарнасці ды пратэсту. Почему они обходят? Ну, потому что, наверное, во-первых, то, что надоело уже все это терпеть. И, во-вторых, не могут смотреть, как их мужчины находятся в руках зла. Ну, по-другому это никак не назвать. Потому что мужчин посадили, остались женщины. Вот они и стали выходить, чтобы защитить своих мужчин. Это мирный протест против фальсификации выборов, против того, что происходит, против насилия. Затрыманне жанчын падчас падкрэслена мірных акцыяў пратэсту праваабаронцы называюць фактам беспрэцэдэнтнага парушэння правоў чалавека. Затрыманне мірных жанчын, менавіта жанчыны, якія не здольны чыніць гвалт. Ну, в том памере, які патрабуе там затрымання, да? Вось, гэта кажа, што яшчэ раз больш яўна паказвае, што гэтыя затрыманні, яны беспадстаўныя, незаконныя, акцэнтуе ўвагу на тое, што гэта менавіта гвалт у дачыненні да мірных людзей. Як паведамляюць праваабаронцы вясны, падчас мірных пратэстаў былі затрыманыя прыблізна 600 жанчын, аштрафаваныя на буйныя сумы ў разы больш. Галіна Абакунчык, Белсат. Змагаюцца ўлады не толькі з удзельнікамі пратэстаў, але і з праваабаронцамі. Марыі Рабковай, валанцёрцы праваабарончага цэнтру «Вясна», выставілі абвінавачанні ў нібыта рыхтаванні асобаў для ўдзелу ў масавых беспарадках. Гэта 293 артыкул крымінальнага кодексу. А вось галоўнага рэдактара нашай Нівы Ягора Марціновіча, якога падазраюць у паклёпе на намесніка міністра ўнутраных справаў Александра Барсукова, выпусцілі на волю пасля 3 дзён утрымання ў ізалятары на Крэсціна. Скажеце, хто вам даў інфармацыю пра Барсукова і адразу адправіцеся да хаты ў якасці сведкі. Асноўнае было пытанне, чаму вы не з'язджаеце з Беларусі, там за мяжой лепш жыць. Пыталіся, хто вам заплаціў за паклёп на Барсукова, колькі вы заплацілі діджею Сакалоўскаму за паклёп на Барсукова. 28 верасня у галоўнага рэдактара нашай Нівы чарговы суд, але паводле адміністрацыйнай справы за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. 25 асобаў загінулі, 1 памёр ад ранаў, яшчэ 1 у шпіталі. Украінскія ратавальнікі знайшлі целы ўсіх ахвяраў авіякатастрофы каля Чугуева ў Харкаўскай вобласці. На борту было 27 людей. На борце были 27 человек. Экипаж 20 особаў, іншыя курсанты 3-го и 4-го курсаў. Ёсць версія, што адбылася аварыя левага рухавіка, бо самалёт пайшоў улева. Што адбылося, пакажа чорная скрыня. Чорны ящик. Ан-26 украінскай арміі, на якім трэнавалі курсантаў Харкаўскага універсітэту паветраных сілаў, упаў напярэдадні о 21 гадзіне мясцовага часу непадалёк ад трасы Кіеў-Харкаў. Паводле СБУ камандзір самалёта перад катастрофаю паведаміў пра аварыю левага рухавіка і запрасіў заход на пасадку. У сувязі з гібелю 26 лётчыкаў і курсантаў прэзідэнт Украіны абвесціў 26 верасня днём нацыянальнай жалобы. Кіраванне Лукашэнкі незаконнае, ён не абраны народам прэзідэнт. Нядаўняя ж інаўгурацыя – гэта спроба схаваць узурпацыю ўлады. З гэткім пасылам беларусы Літвы звярнуліся да ўладаў Беларусі, беларускіх дыпламатаў і свету. У Вільні яны зладзілі акцыю «Самакаранацыя».
Чтобы показать, как он выглядит в наших глазах со своей коронацией, что он президент никого и ничего, что он обычный колхозник и убийца. Я пришла с дочкой, он сидит, книжку читает, и мы за свободную Беларусь. Мы за Беларусь, в которой будут уважать человеческую жизнь, человеческое достоинство, человеческую свободу. Мы за Беларусь, в которой будет иметь силу закон, и в которой люди смогут жить с тем замечательным сообществом, которое уже образовалось. Живе Беларусь! Каля амбасады Беларусі удзельнікі акцыі паставілі трон з выяваю прусака, а да трона выклалі чырвоны дыван. Сесці на трон і абвесціць сябе ўладаром мог кожны ахвочы. Удзельнікі акцыі заспявалі пратэставыя песні і трымалі плакаты з надпісам «Не». Аўтары ідэі – беларусы Канады. Такія акцыі адбудуцца і ў іншых краінах. Акторы гарадзенскага драматычнага тэатру праявілі павагу да сваіх гледачоў. Гралі на вуліцы пасля таго, як дырэктар тэатру адмяніў спектаклі, на якія былі раскупленыя як ніколі усе квіткі. Гледачы такім чынам пастанавілі падтрымаць актораў, што са сцэны выказаліся супраць рэпрэсій у Беларусі. Мы зажжем такую свечу, которую я верю, и мне погасить никогда! Закон вам известен, на что надеялись? Устроили тут хрустальную башню из книг. Хватит, выходите на волю. Мне ваша воля не нужна. Если мы не можем работать по своей профессии в нашем основном месте нашей работы, мы будем работать здесь, потому что зритель этого хочет. Если зритель этого хочет, то это наша обязанность прямая. А вас как зовут? Гай Монтек. Монтеки? Какой еще Монтеки? Монтек. Чувство радости, гордости за моих друзей, за моих коллег, за мою труппу, за актеров, которые сегодня пришли, за гродненцев, которым огромное спасибо, которые пришли нас сегодня поддержать. Так вот, чувство гордости, радости за свою страну и за своих людей, оно превышает любое чувство страха. Прошу вас, выйдите ко мне. Я никуда не выхожу. Не бойтесь. Откройте дверь на минуточку. Я прийшла на спектакль, тому я не лічу, що я роблю щось противоправне. Нас сделали хранителями спокойствия. Хочу отстоять все-таки свое право на свободу передвижения, свободу вообще нахождения в своем городе, там, где я хочу. Начальник! Стоять! 400 тысячаў. Менавіта столькі падпісантаў цяпер налічвае аўдыторыя нашага YouTube-каналу Белсат Ньюс. З пачатку траўня яна вырасла ўдвая. Мяжу 100 тысяч падпісантаў Белсат Ньюс пераадолеў крыху больш як год таму. Перад пачаткам прэзідэнцкай кампаніі наша аўдыторыя вырасла да 200 тысяч, а за апошнія 4 месяцы ізноў падвоілася. Белсат Ньюс самы папулярны сярод беларускамоўных каналаў YouTube. Выданне нашых вечаровых навінаў на гэтым сервісе ў сярэднім праглядаюць 100 тысяч чалавек. Пераважная большасць аўдыторыі YouTube-каналу жыхары буйных гарадоў і ў першую чаргу Менску. Да нас звяртаюцца, каб знайсці актуальную інфармацыю, якую не цэнзуруюць улады Беларусі. Дзякуем вам за давер. За навінамі ў нашай краіне цяпер сочыць увесь свет. Занепакоенасць актыўна выказваюць найбліжэйшыя суседзі. Цяпер жэст падтрымання ўжо не ўпершыню дэманструе Польшча. Праз некалькі хвілінаў у Варшаве распачнецца вялікі канцэрт салідарны з Беларусю з удзелам беларускіх і польскіх выканаўцаў. Імпрэза адбываецца на нацыянальным стадыёне. Трансляцыя адразу пасля аб'ектыву, таму не пераключайцеся. Зычу вам добрага вечара і беражыце сябе.